Прыйшоў час вярнуцца на шлях нармалізацыі стасункаў Беларусі і ЗША. Гэткімі словамі Лукашенко павіншаваў Злучаныя Штаты з Днём незалежнасці. Пры гэтым павіншаваў не проста амерыканскі народ, як рабіў гэта апошнія гады, а асабіста прэзідэнта ЗША. Калегі з літоўскага тэлебачання ЛРТ сцвярджаюць, што Вашынгтон і Менск неўзабаве чакае наступны раунд перамоваў. На што спадзяецца Лукашенко, а што атрымаюць беларусы? Глядзіце ў матэрыяле Аліны Скрабуновай. 249 гадоў таму ЗША атрымалі незалежнасць ад Вялікай Брытаніі. У гонар Дня незалежнасці амерыканцы будуць адпачываць 3 дні запар, у звязку з чым чакаюцца рэкордныя паказнікі ўнутранага турызму. Менавіта сёння Дональд Трамп мае падпісаць свой так званы вялікі цудоўны закон. Ён прадугледжвае зніжэнне падаткаў, а таксама павелічэнне выдаткаў на абарону і ахову мяжы ад нелегальных мігрантаў. Святкуем, бо гэта самы вялікі законапраект такога кшталту з калі-небудзь падпісаных. І ён ператворыць ЗША ў ракету. Гэта будзе сапраўды выдатна. Сярод віншаванняў з Днём незалежнасці Дональд Трамп атрымаў ліст і ад Александра Лукашэнкі. Спадзяюся на аднаўленне станоўчай дынамікі міждзяржаўных кантактаў і рэалізацыю ўзаемавыгадных праектаў двухбаковай і шматбаковай супрацы. У сваім віншаванні амерыканцаў і асабіста Дональда Трампа Лукашенко адзначыў, што ў перыяд першага прэзідэнцтва Трампа стасункі паміж Менскам і Вашынгтонам сталі на шлях нармалізацыі, але пасля адышлі ад той пазітыўнай лініі. Маўляў, прыйшоў час усё змяніць. Значныя змены ў знешняй палітыцы ЗША заўважаюць і ў афіцыйным Менску, і таму яны, безумоўна, спадзяюцца на тое, каб стратэгія Злучаных Штатаў змянілася і датычна Беларусі. Таксама Александр Лукашенко не можа не заўважаць, што такая крыху падхалімская рыторыка можа спрацаваць у дачыненні Дональда Трампа. Сёлетнія дыпламатычныя кантакты афіцыйнага Менску і Вашынгтону прывялі да таго, што 21 чэрвеня Беларусь з афіцыйным візітам наведаў спецпасланнік ЗША Кіт Келах. Вынікам сталася вызваленне 14 палітзняволеных, у тым ліку блогера Сергея Ціханаўскага. Цікавасць ЗША да Беларусі можа быць абумоўленая не столькі правамі чалавека, колькі геапалітыкаю, мяркуе Зянон Пазняк. Маўляў, ЗША разумеюць сітуацыю і хочуць яе выкарыстаць каб неяк адрываць гэты рэжым ад Расіі. Зараз это цяжка, але не немагчыма. Но па-другое, ёсць таксама пэўныя, так сказаць, крокі, даведацца, як можна праз Лукашэнку ўплываць на Пуціна. Калі стасункі паміж Беларусю і ЗША працягнуцца, то, на думку амерыканіста Антона Пянькоўскага, варта чакаць далейшых пазітыўных зменаў. Мы зараз можам убачыць працяг візітаў амерыканскіх дыпламатаў і амерыканскае чынавенства ў Беларусь і распрацоўку пэўных накірункаў, якія датычацца двухбаковых адносінаў узамен на далейшае вызваленне палітвязнямі і зніжэнне градуса рэпрэсій. Падчас папярэдняга прэзідэнцтва Дональда Трампа Менск з афіцыйным візітам наведаў дзяржаўны сакратар ЗША Майк Пампеа. Гэта было ў лютым 2020-га. Аднак тады дыялог з Вашынгтонам далей за візіт высокага госця не пайшоў. Праз некалькі месяцаў у Беларусі адбыліся прэзідэнцкія выбары, вынікі якіх не прызнала ні міжнародная супольнасць, ні беларускі народ. У адказ на мірныя пратэсты Лукашенко распачаў жорсткі пераслед грамадзянаў. Ні пра якія беларуска-амерыканскія стасункі пасля гэтага гаварыць не выпадала. Аліна Скрабунова, Белсат. Тым часам тэлеграм-канал «Беларусь» галоўнога мозга звярнуў увагу на фэйкавы сайт Сергея Ціханаўскага, што меркавана стварылі спецслужбы Расіі або Беларусі. Каманда Сергея Ціханаўскага заклікала ні ў якім разе не заходзіць на дамен ціханаўскі.орг і не запаўняць там анкеты. Між тым, сам блогер запісаў зварот да беларусаў, якім паскардзіўся на недастатковае падтрыманне. Белорусы никогда не вернутся домой, если не поверят в себя. Перемен не будет без вашего доверия и поддержки. Я обратился к вам за помощью, и вы задонатили мне 1000 евро. И ждете мощного удара по лукашизму через 3 недели. Стыдно и больно. Кто-то должен прийти и за вас все сделать. Ждите, ждите дальше, а я буду бороться. Живе Беларусь!
Фармальнае правяранне без рэальнай неабходнасці, нізкая эфектыўнасць прафілактыкі падзяжу буйной рагатай жывёлы, нізкая якасць кармоў. Гэтак камітэт дзяржкантролю і пракуратура скардзяцца на іншых кантралёраў, якія інспектуюць аграпрадпрыемствы. У прыватнасці на санітарна-ветэрынарныя службы. Пра гэта сведчаць унутраныя дакументы КДК і іншых структураў. Іх здабыў Белпол і перадаў Белсату. Чаму правяранняў так шмат, а сітуацыя ў сельскай гаспадарцы пагаршаецца, разбіралася Марыя Сысой. Ветагляд правярае не так і не тых. Парушэнні выпраўляюць толькі на паперы, а кароў гіне ўсё болей, у тым ліку праз няякасныя кармы. Гэта вынікае з унутраных дакументаў міжведамаснага савету ў кантрольнай дзейнасці і камітэту дзяржкантролю, якія мы атрымалі ад Белполу. И они показывают о том, что все те действия, которые принимает система для улучшения в том или ином, скажем так, направлении жизнедеятельности страны, это действие достаточно примитивное, достаточно стандартное. С каждым годом колькость работников у сельской господарцы скорочается, и отповедно скорочается не только якость кормовли, якость и працоўнай силы, а контролеров раз становится больше. Пры гэтым дзяржорганы маюць даручэнні Лукашэнкі, цытата, змяніць стыль і метады працы кантрольных органаў. Кантралёры справаздачацца, колькасць правяранняў зніжаюць. Аднак летась Мінсельхазхарч быў рэкардсменам. Правялі амаль 37 тысяч МТХ, мерапрыемстваў тэхналагічнага праверачнага характару. Палову з іх зладзілі органы ветнагляду. І вось што вышэйшыя кантралёры пісалі пра такія правяранні. У перыяд з лістапада 2023 года да красавіка 2024 года ад Рыбінскай раённай ветстанцыі праводзіліся моніторынгі і МТХ. Аднак выяўленыя па іх выніках парушэнні не афармляліся. У сувязі з чым кантроль за выкананнем ветэрынарна-санітарных патрабаванняў і правілаў, накіраваных на змяншэнне захворванняў і падзяжу жывёлы, не быў забяспечаны. Пры гэтым за студзень-красавік 2024 года у раёне адзначаны рост падзяжу на 33%. Пагаршэнне праблемы падзяжу займае значную частку атрыманых намі дакументаў. У кантралёраў такія высновы. Ветэрынарныя службы па-ранейшаму недастаткова ўплываюць на ліквідацыю прычынаў падзяжу. Ад агранамічнай службы патрабуюць у тэрмін залажыць кармы і залажыць іх як найхутчэй, і таму там стараюцца свае паказчыкі выконваць, а што там далей будзе, ўжо гэтых спецыялістаў не цікавіць. Самі кіраўнікі, яны не зацікаўлены там у доўгатэрміновай перспектыве, бо звычайна іх Лукашенко часта мяняе, і кожны хоча хутчэй даць якія паказчыкі наверх. Эта практика распространена, в принципе, в авторитарных системах, где они не решают, скажем так, исходную проблему, а пытаются решить последствия от исходной проблемы. Но так как никто не хочет брать на себя ответственность, начинаются контролеры, их контролируют другие контролеры, и так это идет по цепочке. Делайте, что хотите, но чтобы скотина была жива. Калі ў 2023 у Беларусі паводле афіцыйнай статыстыкі загінула больш за 120 тысяч галоваў буйной рагатай жывёлы, то летась амаль 150 тысячаў. А сёлета ў траўні на нарадзе з кіраўніцтвам Савету міністраў Лукашенко каторы раз заявіў, што падзеж дасягнуў гістарычнага максімуму. Марыя Сысой, Белсат. На Мядзельшчыне ў мястэчку Буцлаў праходзіць традыцыйны фэст каталіцкіх вернікаў. Дэвіз сёлетняй падзеі «Міласэрнасць Божая, давяраем табе». Яе праграма пачалася гадзіну таму урачыстай імшою і будзе доўжыцца ўсю ноч і раніцу наступнага дня. Яго кульмінацыя – працэсія з абразом Маці Божай Буцлаўскай. Ушанаваць адну з галоўных каталіцкіх святынь у Беларусі паводле традыцыі сабраліся пілігрымы з нашай краіны, ды і не толькі. Некаторыя з паломнікаў прыйшлі ў Буцлаў пешкі. Фэст ладзіцца ў гонар падзеі, якая паводле каталіцкай традыцыі адбылася 2 ліпеня 1588 года. Тады вернікам з'явілася панна Марыя. У гонар гэтага быў створаны буцлаўскі абраз Божай Маці. Буцлаўскі фэст каталіцкі касцёл праводзіць штогод. Першае афіцыйнае масавае паломніцтва ў Буцлаў адбылося ў 1992 годзе. Мы застаемся ў сезонных тэмах. Гэта небяспечная расліна. Яе сок выклікае моцныя апёкі, што працяглы час не загойваюцца. У сацыяльных сетках беларусы выкладаюць відэа з баршчэўнікам. Нягледзячы на барацьбу з ёю, гэтая расліна сустракаецца ўсё яшчэ даволі часта. Без каментара.
Ребята, посмотрите, какое классное растение я нашла. Я не знаю, что это такое, но оно такое классное, высокое, такие красивые зонтики. Высота, наверное, 3 метра. Короче, какое-то очень красивое растение.